Што адбываецца з Лукашэнкам? Якая бяда здарылася з тэнісістам Максімам Мірным? І куды прапаў топ-менеджер Белаза? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Нядаўна Лукашенко заўважна хрыпеў, а цяпер увогуле ледзь размаўляе. Сёння ён сабраў вялікую нараду па цэнах, але ж галоўнай адметнасцю на ёй стаў голас Лукашэнкі, якога проста няма. Праблемы настолькі відавочныя, што ён і сам іх прызнае. Голоса нет, поэтому будем шепотом проводить совещание. Переносить его тоже некуда. Новый год, да мы обещали вернуться к вопросу ценообразования. Наўрад ці, канешне, гэта нешта сур'ёзнае. Хутчэй за ўсё, гэта звычайная прастуда ці нейкі ларынгіт. Але ж гэта ўжо другі такі выпадак за гэты год, што ў чарговы раз даказвае, узрост не шкадуе нікога і час грае зусім не на карысць Лукашэнкі. Адметна, што Лукашенко зрабіў высновы з аналагічнай сітуацыі, калі хварэў у маі, і цяпер ён не стаў хавацца і пладзіць чуткі, а і паказаўся і сам прызнаў, што не вельмі ў парадку. Праўда, паглядзім цяпер, што будзе далей, калі Лукашенко зноў знікне на некалькі дзён, як гэта было падчас яго хваробы ў маі, значыць, накрыла яго сур'ёзна. Што да сутнасці гэтай хваравітай планёркі, то Лукашенко заявіў, рэгуляванне цэнаў працягнецца, бо гэта для яго пытання маральнасці і справядлівасці. Але пра поўную замарозку цэнаў гаворка не ідзе, бо тут нават сам Лукашенко прызнаў, што эканоміку не падманіш. Таму ён патрабуе, каб чыноўнікі выбудоўвалі чоткую і зразумелую схему такога рэгулявання. Таксама Лукашенко захваляваўся пра цэны на імпартныя лекі і садавіну. Як паведаміў віцэ-прэм'ер Снапкоў, гэтыя тавары падаражэлі аж на 12%. Але, на думку Лукашэнкі, так быць не павінна. Пазіцыя ў яго чаканая. Калі абмежаванні падымаць цэны на лекі прывядуць да закрыцця прыватных аптэк, то і хай закрываюцца. Яму не шкада. Вот этими фруктами и лекарствами надо еще разобраться. Тут то, чего мы боимся. Какой-то частник с аптеки уйдет, пусть уходит. Лекарствами можно. У нас достаточно государственных аптек, которые будут заниматься. Ну і як звычайна, у нейкія моманты Лукашенко зноў пачынаў абурацца. Прасіпеў ён і пра праблемы з агуркамі, па дарозе ўжо традыцыйна упікнуўшы прэм'ера Галоўчанку. Мы подсветим, ну так светите. По итогам года огурцы будут дешевле. В декабре, в конце декабря Люди огурцы хотят. будут дешевле, чем в прошлом декабре. Люди хотят, Головченко и Снапков, и их родственники, и дети, и в Новый год, чтобы они были дешевле. А ты межсезонка, ну произведите вы этих огурцов в достаточном количестве. В этом году мы закроем потребность республики полностью. Да не в этом, еще декабрь месяц, потом январь будет. И декабрь, январь, февраль, март мы закроем своими огурцами. Своими. Падобна, што адбылося яшчэ адно гучнае затрыманне кіраўніка буйнога прадпрыемства. Знік Сяргей Нікіфаровіч, генеральны дырэктар Белаза. Афіцыйна ніякай інфармацыі няма. Маўчаць і прапагандысты і сілавікі, але па інфармацыі партала «Зеркала» Нікіфаровіча затрымалі яшчэ ўвечары 15 снежня, і з таго часу ён знаходзіцца ў СІЗА КДБ. Адна з магчымых прычын – карупцыя. Тут цікава, што журналісты «Зеркала» спрабавалі звязацца з дырэктарам і званілі ў прыёмную Белаза аж некалькі дзён запар. Там спачатку адказвалі, што яго няма, а пасля паведамілі, што Нікіфаровіч нібыта ў адпачынку. Праўда, калі інсайды журналістаў пацвердзяцца, то адпачынак дырэктара можа зацягнуцца гадоў на 10. Бяда адбылася з Максімам Мірным. У зорнага тэнісіста выявілі злаякасную пухліну ў галаве. Яе заўважылі выпадкова, калі Максім звярнуўся да дактароў са скаргамі на галаўныя болі. Яму зрабілі МРТ, і яна пацвердзіла несуцяшальны дыягназ. Цяпер Мірнаму зрабілі складаную аперацыю. Прычым апошнія гады Максім сям'ёй жыве ў ЗША, але лячыцца вырашыў у Беларусі. У адной з мінскіх бальніц тэнісісту правялі трэпанацыю чэрапа і выдалілі пухліну. Аперацыя доўжылася 8 гадзін і прайшла вельмі паспяхова. Максім перанёс яе добра. Каб яго падтрымаць, у Беларусь прыехалі жонка Мірнага і 4 ягоных дзяцей.
А дзяржсакратар Рады бяспекі Вальфовіч палохае ці то расіян, ці то беларусаў, ці то сам сябе. Ён даў вялікае інтэрв'ю расійскаму выданню «Нацыянальная абарона», дзе расказаў, што суседнія краіны амаль штодня ладзяць правакацыі супраць Беларусі. Тут, як вы разумееце, маюцца на ўвазе Украіна і краіны Еўрасаюза. Таксама, са слоў Вальфовіча, амерыканскія самалёты адпрацоўваюць удары па ядзерных аб'ектах Беларусі і Расіі. Карацей, асабліва нічога новага. Паўсюль ворагі, адна Расія, брат, саюзнік і сябр. Таксама Вальфовіч заявіў, што на мяжы Беларусі і краін Еўропы загінула ўжо 40 бежанцаў. Само сабою, віны беларускіх уладаў у гэтым вайсковы кіраўнік не ўбачыў. Ці то карма, ці то выпадковасць. Можа, вы памятаеце вось такі Z-мабіль, які вясною катаўся па Беларусі. Машына належыць актывісту фрык-руху НОТ, прыхільнікі якога вераць у злобную змову захаду, а кіраўнік расказвае, што песні Цою пісалі ў ЦРУ. Днямі гэты Z-мабіль трапіў у сур'ёзную аварыю ў Расіі. У яго уляцела іншае аўто. Як патлумачыў вінаваты кіроўца, у яго машыне проста падчас руху без дай прычыны ўзарвалася падушка бяспекі. Праз гэта мужчына страціў кіраванне і уляцеў у той самы Z-мабіль. У аварыі ніхто не пацярпеў, але ж Z-машына пераўтварылася ў груду металу і рамонту не падлягае. Нервы не вытрымліваюць. На мяжы Польшчы і Беларусі апошнім часам склалася складаная сітуацыя. З польскага боку на памежным пераходзе Цярэспаль-Брэст стаіць проста гіганцкая аўтамабільная чарга. Некаторыя спрабуюць купіць сабе месца бліжэй, але цэны на такое значна выраслі і даходзяць да $100. Некаторыя не вытрымліваюць і робяць спробу уклініцца ў чаргу, што часам становіцца прычынай канфліктаў. Такіх вялікіх чэргаў не было даўно. Цяпер, каб перайсці мяжу з Польшчы ў Беларусь, трэба чакаць у сярэднім больш за 7 гадзін. Прычым з беларускага боку такога ажыятажу няма. Пагром адбыўся ў смаргонскім касцёле. Уначы мясцовы жыхар пабіў машыны святароў і вокны ў касцёле, пасля чаго залез у храм і пачаў разбіваць там скульптуры. Дэбош суправаджаўся нецэнзурнай лаянкай і праклёнамі ў адрас каталіцкіх святароў. Мужчына разбіў фігуру Маці Божай беззаганнага зачацця, а таксама вырваў металічны крыж з рук Міхаіла Архангела, новай скульптуры, якую некалькі месяцаў таму набылі за ахвяраванні прыхаджан. Мужчына пастаянна паўтараў, што каталіцкая царква павінна адсюль прыбрацца і што ёй тут не месца. Ад яго крыкаў прачнуўся ксёндз, які і выклікаў міліцыю. Цяпер дэбашыр затрыманы, а прычыны пагрому высвятляюць сілавікі. Тым часам у Светлагорску, падобна, прачыталі інтэрв'ю Вальфовіча і рыхтуюцца да горшага. Мясцовы цэлюлозны камбінат размясціў цікавы тэндэр. Завод хоча купіць сістэму абароны ад дронаў і заплаціць гатовыя 700 000 рублёў. У гэтую суму ўваходзіць пакупка абсталявання і трэнінг персанала. Чаму на камбінаце раптам захваляваліся цяпер, пасля 2 гадоў вайны, не вельмі зразумела. Асабліва улічваючы фінансавую сітуацыю на прадпрыемстве, бо яно ўваходзіць у тройку самых стратных у Гомельскай вобласці. Але гэта не першы такі выпадак. Пасля атакі на расійскі самалёт у Мачулішах мазырскі нафтаперапрацоўчы завод вырашыў закупіць сістэму назірання за беспілотнікамі. Там гатовыя былі заплаціць аж 1 700 000 рублёў. Праўда, пазней працэдуру закупкі чамусьці адмянілі. Сілавікі з Губазік прыйшлі ў школу польскай мовы «Польскі ПРО». Праўда, як вы, напэўна, здагадаліся, не для таго, каб павучыцца. Цяпер сайт школы не працуе. Садсеткі выдаленыя, а з дзвярэй школы знялі шыльду з назвай. Падобна, што сілавікі затрымалі дырэктара школы Вадзіма Свістунова. У чым яго вінавацяць, пакуль інфармацыі няма. А ў Мінску судзілі гора-падарожніка. Мужчына ляцеў з Беларусі ў Турцыю, але на кантролі памежнікі звярнулі ўвагу на яго пашпарт. Аказалася, што дакумент фальшывы. Мужчына прызнаў віну і расказаў, што замовіў яго недзе за мяжой. Праўда, падобна, не пацікавіўся якасцю, бо экспертыза паказала, што пашпарт быў зроблены на звычайным прынтары. Цяпер замест адпачынку ў Турцыі мужчына атрымаў 2 месяцы арышту ў Беларусі. Інавацыі па-беларуску, альбо наша любімая рубрыка без каментароў. Салігорскі студэнт паказаў свой праект для дзяржаўнага конкурсу «100 ідэй для Беларусі». Гэта апарат для расколвання арэхаў, які выглядае і гучыць вось так.
Ну і на развітанне прыпавесць ад легендарнага маляваныча пра беларусаў і Бруса Лі. Усё будзе добра, сябры. Ці заўважалі вы, што беларусы вельмі часта пра сябе, пра сваё кажуць як бы ад трэцяй асобы. Беларуская мова, беларуская гісторыя, беларускія людзі. У той час, як, напрыклад, тыя ж самыя расіяне нават падкрэсліваюць наша кіно, наша вялікая культура, нашы людзі. Напэўна, у гэтым рознасць нашай ментальнасці, нашай свядомасці. Стагоддзямі нас прывучалі не называць сваё сваім. Дык давайте нешта мяняць. Давайте казаць часцей. Наша Беларусь, наша мова, нашы людзі. Давайте мяняць свядомасць. Аднойчы Брус Лі сказаў: паражэнне не бывае паражэннем, пакуль вы не прызналі яго такім у сваёй свядомасці. І памятайма, усё толькі пачынаецца. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.